Калі хтосьці спытае мяне так аднойчы: дзе краіна моя на вялікай далоні зямлі? Адкажу: пашукайце блакітныя вочы, што валошкамі густа ўпрыгожваюць нашы палі. Але ж колькі сцярпелі ў гады ліхалецця, там снарады смяротныя сыпала з неба вайна. Там гарэла душа чалавека, як смецце. Толькі ворагаў злыдняў спыніла ў маі вясна. Калі хтосьці спытае мяне так аднойчы: хто жыве па суседству ў доме насупраць майго? Адкажу: беларусы, якіх вельмі хочу. Зваць братамі мы выйшлі калісьці з адных берагоў. Перамогу шануем, паклон ветэранам ад усіх беларусаў да самай зямлі. Загаіць немагчыма глыбокія раны. Дарагою цаной дзеля нас яны мір збераглі. Калі хтосьці спытае мяне так аднойчы: чаму любы мне вёскі ўсе і ўсе гарады? Тут бяроз сілуэт, романтычны, дзівочы. Пах духмянай маліны мяне запрашае сюды. Хай ніхто і ніколі спакой Беларусі не асмеліцца лапай варожаю нават крануць. Як і нашы дзяды, мы ніколі не пусцім, хто фашысцкі ўздымае сапог, каб зноўку штурхнуць. Хопіць роспуту, больш вы мяне не пытайце. Добра тут. Беларусь — край вялікіх і годных людзей. Лепш 9 мая у госці да нас завітайце. Разам усе краявіды пабачыце значна хутчэй. Верш «Калі хтосьці спытае мяне так аднойчы». Чытала аўтар Юлія Андросова. На видео отражено преображение нашего города Жлобина к празднику. Просто не могла пройти мимо, увидев, что к 80-летию Великой Победы у нас, рядом с железнодорожным вокзалом и площадью Освободителей, появилась целая серия тематических плакатов и открыток 9 мая. В каждом стенде что-то особенное, важное, настоящее.